За то, что я пустила пераночевать, я стала террористкой. Мне дали 20 годов турмы. Тое, што я пусціла пераначаваць Аўтуховіча да хаты, я не ведала, чаго ён прыехаў, з якой справай прыехаў, куды ён прыехаў. Мне гэта не цікавіла. Ён проста папрасіў пераначаваць, ці можна. Я сказала: не праблема, прыязджай. Тыя людзі, которые са мной праходзяць па справе, я іх не ведаю, не ведала нават, што яны існуюць у жыцці. Я іх першы раз пабачыла ў турме ў Гродні. Вось, а потым сядзелі на судзе ў клетцы разам. Вось, а стало ОПГ. І хацелася бы запытаць у таго суддзі Філатава, который мяне судзіў, ці ён ведае, што такое тэрарызм, за што я хапала, за хвост, ці то за грыву. Я нават не ведаю, якую я ўладу хацела захапіць. З СІЗО КГБ пасадзілі ў аўтобус і адправілі у невядомым напрамку. Колькі я не пыталася, куды, сказалі маўчаць. Я нават до сих пор не магу зразумець, чым я так не ўгадзіла государству Беларусь. І які я стала такі преступнік, які я стала такі тэрарыст, што чаго баяцца, каму я так перайшла дарогу, і хто мяне так баіцца, што выкінулі. Я скажу, што ён хворы, і дуже хворы, лицо ў яго ацёкшае, ён весь час счытаў пульс на руцэ, колькі па сэрцу. Ну і гаварыў, што цяжка, гаворыць, хварэю. Ну, сказаў, што яго дазо не паважаюць, што ён прымае лекі, што жонка яму дасылала ўсе, которые магла знайсці тут, дасылала яму лекі туды ў калонію. А потым мы калі прыехалі ўжо на літоўскую старану, там сталі разгружаць багажнік, то было 2 пакета, у адным рэчы Мікалая Віктаравіча, а ў другім лекі. Того баюся, што ён без лекаў застаўся, дзе ён, як ён, вельмі трывожна. Я ў іх не прасілася, каб яны мяне вывезці за мяжу. Хто гэта так задумаў і хто гэта так вырашыў за мяне, я не ведаю, але сёння пражыць усё жыццё, прапрацаваць у Беларусі, усе законы соблюдаць, а потым тебе зараз як возьмуць, як того кота, і выкінуць вон.